Вітаўт вялікі. У свой першы ваенны паход 13гадовы Вітаўт пайшоў разам з бацькам Кейстутам на крыжакоў. Затым удзельнічаў у паходах Альгерда на Маскву. У 1377 годзе на чале гарадзенскай дружыны здзейсніў свой першы самастойны паход у Прусію, адкуль вярнуўся са здабычаю вялікаю без страты войска свайго. У Гародні, дзе княжыў, замест драўлянага дзядзінца збудаваў каменны замак з 5 вежамі. Неаднаразова адбіваў крыжацкія напады, нярэдка прымяняў формы і спосабы партызанскіх дзеянняў, дыверсій, засады, налёты, напэўна выкарыстоўваў назапашаны вопыт кашталяна гарадзенскага замка Давыда. Пасля смерці Альгерда змагаўся за великакняжскі пасад супраць свайго стрыечнага брата Ягайлы. Дзеля гэтага выкарыстоўваў войскі Тэўтонскага ордэна, якому тройчы аддаваў жамойць. Дзеля пашырэння свайго ўплыву на паўднёва-ўсходнім напрамку арганізаваў вялікі паход у паўднёвыя стэпы супраць Залатой Арды, які скончыўся паражэннем у бітве на рацэ Ворскла. У той бітве недаацаніў хітрасць праціўніка хана Цімур Кутлуга, які ўсяляк зацягваў пачатак сечы, чакаючы падыходу сваіх галоўных сіл. Нягледзячы на гэта, Вітаўт здолеў захаваць кантроль над паўночным Прычарнамор'ем. У 1404 годзе канчаткова падпарадкаваў Смаленскае княства. У міжваенны час Вітаўт вельмі адказна займаўся умацаваннем свайго войска. Кожны дзядзінец пры замках, груды між балотаў – гэта пляцы і пляцы для вайсковых заняткаў. Мірны перыяд між войнамі быў перадышкай, каб адпачыць, падвучыцца і страты пакрыўшы рушыць у новы паход. Войны прадбачачы ўслед за малой перадышкай, князь рыхтаваў да вайны сваё войска і княства. Мудрая справа ў часе самой падрыхтоўкі вытравіць боязь і страх са свядомасці вояў і прывучыць іх зараней да ўсякай нягоды. Напісаў пра падрыхтоўку вітаўтага войска беларускі паэт-лацініст Мікола Гусоўскі ў сваёй паэме «Песня пра зубра». Гэтымі вершаванымі словамі добра раскрываецца адзін з асноўных прынцыпаў вайсковага майстэрства – высокая баявая гатоўнасць войскаў. Растлумачу тэрміналогію. Вайсковае майстэрства – гэта тэорыя і практыка падрыхтоўкі і вядзення ваенных дзеянняў. А прынцыпы вайсковага майстэрства – гэта асноўныя палажэнні, якія адлюстроўваюць аб'ектыўна існуючыя заканамернасці ўзброенай барацьбы. Імі кіруюцца вайсковыя начальнікі пры падрыхтоўцы і вядзенні вайны, аперацыі боя. Дык вось, першым з асноўных прынцыпаў вайсковага майстэрства і з'яўляецца высокая баявая гатоўнасць войскаў. Як бачым, Вітаўт кіраваўся гэтым прынцыпам напоўніцу. Кожны мірны год ён выкарыстоўваў для прафесійнага ўдасканалення сваіх ваяроў. Нават лясы Белавежскай пушчы прыстасоўваліся ў якасці палігона. Дзе яшчэ лепей можна было падрыхтаваць лучніка-снайпера, чым не на паляванне на дзікага звера. А ў палявым лагеры, напэўна, да аўтаматызму адпрацоўваліся шахтаванне і вядзення боя ў клінападобным баявым парадку. Рэгулярна праводзіліся смотры зброі і рыштунку, цяжка ў вучэнні, лёгка ў баі. Асобна адзначу надзвычайную жорсткасць Вітаўта дзеля падтрымання дысцыпліны ў сваім войску. Па ўспамінах сучаснікаў, падданыя яго так баяліся, што калі нешта загадваў, кожны быў гатовы хутчэй задушыцца, чым праз непаслушэнства гнеў уладара навесці на сябе. Праязджаючы на кані, заўсёды меў лук нацягнутым, каб вінаватага неадкладна стралой пранізваць. Меў і чалавечыя слабасці. Быў пажадлівы да жанчын і схільны шукаць прыгоды з кабетамі. Як пісаў храніст, Вітаўт мог кінуць войска ў чужой зямлі ў разгар вайны і на спецыяльна падрыхтаваным кані паскакаць дамоў да жонкі або да сваіх наложніц. Хто з нас не грэшны? Ваяваў супраць Масквы. У выніку вызначыў новыя межы з маскоўскім вялікім княствам па рэкам Угра і Ака. У 1409 годзе на берасцейскай сустрэчы разам з польскім каралём Ягайлам і ханам Джалладзінам распрацаваў план будучай вайны супраць Тэўтонскага ордэна. На рашаючую бітву пад Грунвальд прывёў 40 харугваў, 28 з іх былі з беларускіх земляў. Узаемадзейнічаў з польскім войскам Ягайла, якое размясцілася на левым фланзе. Вітаўт першым пачаў атаку. Пасля крыжацкага контрнаступлення арганізаваў падманныя ўцёкі. Нечакана для праціўніка вярнуў свае харугвы ў бітву пасля таго, як магістр ордэна Ульрых фон Юнгенген павёў у наступленне апошні рэзерв. Ударам у спіну тэўтонцам, якія прарвалі фронт і выйшлі ў тыл палякам, вырашыў лёс бітвы. Гэта бітва стала прыкладам арганізацыі ўзаемадзеяння паміж рознымі па нацыянальным складзе вайсковымі масамі, бесперапыннага кіравання боем, шырокага манеўру сіламі і сродкамі дзеля акружэння і знішчэння праціўніка. У выніку перамогі над ордэнам пасля падпісання Тарунскага міра Вітаўт у чарговы і ўжо апошні раз вярнуў жамойць у склад ВКЛ. Значна пашырыў свой уплыў на Маскву, тым больш, што князем маскоўскага княства быў яго зяць Васіль I. Дарэчы, сын Дмітрія Данскога. Вітаўт выдаў за яго замуж сваю дачку Сафію. Дык вось, Васіль I звяртаўся да Вітаўта ў граматах «Гаспадзін і отец мой». У 1428 годзе ажыццявіў удалы паход на наўгародскую зямлю. Падчас гэтага паходу ўпершыню войску ВКЛ выкарыстаў звышцяжкую артылерыю. Гэта адбылося пры аблозе крэпасці Порхаў.
За час свайго княжання, дзякуючы удалым ваенным дзеянням, уключыў у сферы ўплыву крымскую заволжскую орды, маскоўскае княства, Пскоў, Новгарад, да апошніх сваіх дзён ездзіў конна. Можна сказаць, што на кані і памёр па дарозе ў Трокі, куды ехаў верхам. Месца пахавання невядома.